Нарыхтоўка кармоў у гаспадарцы Селіўцы пачалася ў апошняй дэкадзе мая, а на сённяшні дзень убралі ўжо каля 70% траў першым укосам. Накарміць больш чым 5000 галоў грамадскага статка – гэта не жарты. Сёлетнія зімоўкі ў Селіўцах выйшлі з запасам сенажу і сіласу. Летась надаілі ў сярэднім 6000 літраў малака на карову, і гэты паказчык атрымаўся значна вышэйшым, чым у параўнанні з папярэднім годам. Сакрэт просты – ад якасці кармоў залежыць і якасць малака, і аб'ёмы прадукцыі. На сегодняшний день заготовили более 5000 тонн сенажа. Общий план заготовки 27 тысяч. Вот. Коллектив у нас молодой, но не списываем со счетов участие в трудях по старшим возрастам. Вот. За 2025 год мы приобрели в хозяйстве около 12 единиц техники. В том числе на данном поле находится новый кормоуборочный комбайн, который уже начал свою работу и показывает неплохие результаты. Что касается оплаты наших тружеников, то она сдельно-премиальная. Вот, на сегодняшний день ребята могут заработать более 150 рублей в день в зависимости от классности и вида работ. Штодзённа на палі гаспадаркі выходзіць каля 16 адзінак тэхнікі. Свае карэктывы надвор'е ўносіць штогод. І любы вясковец ведае, упусціш аптымальныя тэрміны ўборкі траў, і расліны з кожным днём пачнуць губляць пажыўныя рэчывы. Таму працуюць механізатары і вадзіцелі зранку да вечара, выкарыстоўваючы кожную пагодлівую хвіліну. У Селіўцах і Хоўхлаве закладзены па 2 траншеі сенажу. Падвяленая зялёная маса адпраўляецца на захоўванне і калядоўцавічаў. Своечасовая уборка траў першага укосу дазволіць дадаткова атрымаць і другі, і нават трэці укос зялёных кармоў. На ўсіх участках работ у гаспадарцы абыходзяцца сваімі сіламі. 3 года назад я работал в агрокомбинате Дзержинский, филиал Воложенская. После окончания практики и отработки пошел служить на срочную военную службу. Пришел с армии и устроился в ООО «Селиўцы» Молодеческого района. Участвуем в кормозаготовке, возим сенажную массу на траншеи. Мы работаем с 7 до 7. Чем быстрее мы заложим сенажную траншею, тем будет лучше. Чем быстрее мы заложим, даже если мы успеем за день заложить 1500 тонн, то будет премирование. Насчет бытового условия, все отлично, ничего плохого не скажу. Горячее питание. Если работаем где-то до 8 до 9, то 2 раза. Если до 7, то предлагается горячее питание и выдается сухпайок. А так, работа очень хорошо устраивает в этой организации. У зялёным меню для кароў і целят люцэрна, аднагадовы райграс, канюшына, Тимофеевка. Паралельна з нарыхтоўкай сенажу вядзецца і падкормка шматгадовых траў. А сіласныя траншеі пачнуць запаўняцца ў гаспадарцы бліжэй пад восень, калі надыдзе час каралевы палёў кукурузы. Сіласу патрэбна закласці 27 тысяч тонн, нават крыху больш, чым сенажу. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.